Адчуванне абсурду, бо я насамрэч стаяў, я даже не стаяў, я купіў рэчы ў Сімвол Бай, выйшаў і мяне затрымалі. У Фейсбуку я даведаўся пра тое, што Сімвол Бай крама яна будзе скора закрывацца, і я прыйшоў, каб нешта купіць, снег падтрымаць. Там сабралася вялікая чарга людзей. Так много людзей, што яны не маглі знаходзіцца ўнутры крамы, і яны вымушаны былі стаць у чаргу па-за яе. Я купіў у Сімвол Бай пару кружак, сцяг, шмат чаго яшчэ, шмат розных дробязей. Потым я ўбачыў за акном сотруднікаў АМАПу. Приехаў аўтазак, быў нейкі крык, некага захапілі, затрымалі, і аўтазак знік. После гэтага я выйшаў на вуліцу, аўтазак прыехаў зноў, і я успеў сняць на відэа, як амапаўцы падбегаюць да мяне. Так. Мяне схапілі за рукі з абодвух бакоў два амапаўца. Яны не прадстаўляюцца і нічога не прад'яўлялі, ніякіх прычын затрымання. І мяне павялі ў аўтазак даволі спакойна, даволі яны маўлялі, што ідзі сам. У аўтазаку ўжо было 5 чалавек, здаецца, і прывялі новых людзей. Адзін з іх спытаў, за што затрымалі. На яго пачалі крычаць амапаўцы, яго пасадзілі на падлогу і ударылі па лицу. Можа, не вельмі моцна, але непрыемна, дакладна. І таксама я бачыў, як нейкага чалавека трымалі за валасы. Яны рабілі ўсё магчымае, каб ніхто нічога не казаў, і для гэтага яны крычалі і маглі фізічную сілу прылажыць. Было адчуванне, што, мабыць, ім гэта самім не вельмі, што гэта не зусім нармальна, што адбываецца. І з другого боку, яны ў аўтазаку сядзелі і глядзелі тыя самыя стрымы, тыя самыя відэа гэтага самого затрымання. І ім было вельмі цікава і смешна гэта ўсё. Яны гэта актыўна каментавалі. У аўтазаку склалася такая атмасфера, быццам гэта нейкі дзеравенская дыскатэка 10-годдзя назад таму. Нейкі такі ўзровень гаворак, запужванняў, як нейкая, дзеравенскія хлопцы сабраліся за нешта адбіцца. Через 15 хвілін прыкладна нас уже адвезлі ў савецкі РАУС. Нас паставілі каля сценкі, забралі мабільныя тэлефоны. Мы стаялі прыкладна часа 2 гадзіны, 2-3, пэўна. І яны, амапаўцы, стаялі перад намі ў чаргу. Разам са мной везлі 9 чалавек. Сярод іх было 8 маладых і адзін гадовы 50, здаецца. Яму было цяжка стаяць. Ён папрасіў сесць, яму не дазволілі. І толькі пасля гадзіны, пэўна, яму дазволілі сесць. Склалі два пратаколы. Адзін 23-34, частка першая, гэта за масавыя акцыі пратэсту несанкцыянаваныя і за крыкі «Стоп, таракан» і «Сыходзь». А второй протокол за тое, што нібыта я супраціўляўся, калі мяне затрымлівалі. Я разумею, што могуць даць і суткі, і ўсё это становіцца больш такім, узмацняюцца рэпрэсіі, і дадуць, так дадуць. Ад учарашняга досведу засталіся адчуванні як ад нейкага абсурду, бо ў гэты дзень я
просто купіў рэчы ў Сімвелбай у краме, просто выйшаў, і ўсё, гэтага дастаткова было, каб скласці, каб затрымаць, каб скласці 2 пратаколы. Я не ведаю, якія будуць сведкі на судзе, но гэта будзе будуць і лжывыя паказанні. Это 100%. Мне здаецца, што у іх няма ніякіх другіх інструментаў. Яны мусяць як-то ўсіх запалохаць, неяк гэта ўсё спыніць, але гэта так смешна выглядае, бо ні за што людзей могуць атрымаць проста, якія ходзяць па гораду. Нягледзячы на тое, што адбылася ўся гэтая сітуацыя, я ўсё роўна зараз пайду ў Сімвелбай і што-небудзь набуду. Не ведаю, затрымаюць мяне па дарозе ці затрымаюць там, але мне здаецца, што могуць і затрымаць. Але нічога кепскага. Галоўнае, каб мы былі разам.